Я. А ты кого чакала? Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Нікога я не чакала, а шукала. Што? Дадатковыя доказы, каб раскрыць страшную таямніцу. Ого, а якую? Вось. Ха! Звычайны гузік? А якая ж тут таямніца? А вось якая. Прыходжу я сёння ў наш пакойчык, а ён ляжыць проста на падлозе. Так. Я да Іллі пытаю: твой? А ён мне: не мой. Ага. Тады я да Марго: ты гузік згубіла? Не, кажа, першы раз бачу. Цікава, а Ваня? І ён не прызнаў. Дык вось пытанне: чыя гэта рэч? Сапраўды загадка. Якія ёсць ідэі? Будзем разважаць лагічна. Гузік не мог з'явіцца сам сабой. Не мог. Значыць, хтосьці быў у нашым пакойчыку, пакуль нас не было. Так. Хто б гэта мог быць? Прывітанне ўсім. Салют. Вы не бачылі тут? Што? Дык вось жа ён, мой гузічак. Як добра, што вы яго знайшлі. Чакай, Вара. Што? Значыць, ты сцвярджаеш, што гэта твой гузік. Ну так, мой. Я яго яшчэ учора згубіла, калі да вас прыходзіла. А чым дакажаш? Ну, ён падыходзіць па памеры да майго прарэжка. Вось, глядзіце. Вось, бачыце? Гэта не доказ. Многія гузікі на такіх прарэжкаў падыходзяць. Так, многія. Яшчэ якія доказы ў цябе ёсць? Фу, прычапіліся. Ну, у мяне усе такія ж гузікі. Гэтага дастаткова? Такія ж самыя? Абсалютна. Сапраўды. Што б гэта магло значыць, а? Што гэта гузік мой. Крыўдна, але гэта факт, Кася. Здаецца, твая таямніца раскрытая. Эх, шкада. А я так марыла, што мы знойдзем нешта незвычайнае. А таго, што вы мне дапамаглі, вам недастаткова? Гэта, вядома, добра. Але ж так хацелася нечага загадкавага. Слухайце, а можа мульцік вам таямніцу заменіць? О, ён можа. Добра, тады глядзіце. А я пакуль гузік буду прышываць. Ну, добра. Ну як, спадабаўся вам мульцік? Вельмі дзякуй, Вара. А ты, Кася, чаго маўчыш? Ну, ты так, нічога. Расказвай, што здарылася. Та нічога не здарылася. Проста настрою няма. Вось яно што. Ну, зараз мы твой дрэнны настрой вылечым. Ой, на уколы я не згодная. Іх і не будзе, не бойся. Прызначаю табе музычныя лекі. Яны каго заўгодна усміхацца прымусяць. Музычныя? А гэта як? А вось так, зараз убачыш. Вось гэта непростая дудачка. Хто ў яе падзьме, той зараз жа спяваць пачне. Лесік, і ты далучайся. Добра. Кася, давай хутчэй, нам заспявай грамчэй. Мы ўсе чакаем, Касю гукаем. Здорово! А зараз я. Я обяцаю вам, любым моим сябрам, сум я забуду, плакать не буду. Ой, здорово, яшчэ хочу. Калі ласка, вось дык цудоўны дзень. На, вот спявае пень. Як ён спявае? А ты послухай. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну што, Кася, дапамаглі табе музычныя лекі? Яшчэ як! Дзякуй, Вара. І не толькі Касі дапамаглі. Нам з гледачамі яны таксама вельмі спадабаліся. Праўда, сябры? А давайте яшчэ. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. А давайте іншым разам. Чаму? Бо зараз я прызначаю вам іншыя лекі. Мультыплікацыйныя. Гэта таксама падыходзіць. Падыходзіць. Вось так. Пакуль усе мульцік глядзелі, я яшчэ і справай займалася, будавала вежу. Во якая малайчына. А якая вежа высокая. Ага, дай я падлічу колькі кубікаў. 1, 2, 3, 4. Лесік,
Ты что наробил? Кася, барабаш, я не хотел. Лічыць яму спатрэбілася. Лічылка ты недарэчная. Кася! Что, Кася? Нельзя обзываться. Ага, а разбурать ежу можно? Няўклюда ты, Лесик. Няўклюда. Каб было королевство няўклюд, ты бы ім быў королем. Касечка, ну даруй. Не завошта, горш за цябе нікога няма. Нікога. Кася, ну что ты такое говоришь? А хіба гэта няправда? Не, кожны може помилитися. Але ж так крыўдзіць, як ты зараз, Лесіка, нікому нельга. А чаго ён такі няўважлівы? Ён жа сказаў, што выпадкова і прабачэння папрасіў. Ну так, але ж я так старалася. А ты узгадай, колькі ты усяго Лесіку разбурыла, а? Ну так, было і не раз. Ну вось бачыш, а Лесік табе ніколі такіх дрэнных слоў не гаварыў і заўсёды дараваў. Гэта праўда. А я сказала, што ні за што яму не дарую. Так, таму, дарагая Касечка, калі ты зараз жа не папросіш прабачэння ў Лесіка, я таксама на цябе пакрыўджуся. Ой, не трэба, я ўсё зразумела. Лесічак. Ну что, снова обзываться будешь? Не буду. Просить прабачэння буду за тое, што абзывалася. Ого, правда? Я дрэнна сябе паводзіла. Даруй. Вядома, дарую. И ты мне даруй, что вижу твою разбуру. Ну, не варта гэта таго, каб сябрамі сварыцца. Новую пабудуем. Здорово. Разом. Вядома, разом. Ура! Як радасна, калі сябры мірацца. Ой, нам і самім радасна. А зараз давайте мультик глядеть. Давайте. Ну что, сябры, наш добраранак падышоў до завершэння. Так, хоць і шкада, але час развітвацца. Нас чакаюць дзённыя справы. И новые цікавыя адкрыцці. Не прапусціце іх. І не забывайце, што б не здарылася ў гэты дзень, галоўнае не крыўдзіць сяброў. І самім на іх не крыўдзіцца. А яшчэ трэба вучыцца дараваць. И домаўляцца. І не абзывацца. Я гэта запомніла на ўсё жыццё. И я. До сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Сустрэнемся з самага ранку. У нашым добраранку!